Гэты чалавек напісаў магутныя хіты, якія ведае кожны з вас. Стаў прадзедам беларускага блэк-металу, садраў з саладухі 25 тысяч $. Напісаў 3 кнігі пра Пугачову і сцвярджае, што ведае прычыны ўзнікнення рака ў творчых людзей. Няблага для біяграфіі аднаго чалавека, праўда? Міністэрства сепультуры вяртаецца на сваё законнае месца. І сёння я раскажу вам пра круцейшага беларускага кампазітара з невыносным характарам. Спачатку вось вам мая тэорыя. Я лічу, што беларускі блэк-метал нарадзіўся ў 1970 годзе. Ну вось уявіце, у Бірмінгеме толькі-толькі выйшлі культавыя Black Sabbath і Paranoid, а да заснавання Celtic Frost і Battery заставаліся яшчэ больш за 10 год, а ў Брэсце малады кампазітар ужо пісаў трэкі, ад якіх мароз ішоў па скуры. Не верыце? Тады вось вам урывак з класічнай прота-блэк кампазіцыі. Ну як вам? Магутны трэк, праўда? Тут вам і характэрныя ламаныя рытмы. І багатая аркестроўка. Жыла зіма в избушке. Але больш за ўсё уражвае тэкст пра калючую цемру. Я ўпэўнены, што менавіта тут шукалі натхнення Immortal. Ці Діму Боргер. Ды шмат хто шукаў тут натхнення. А калі не верыце ў мою тэорыю, то вось вам доказы. Спачатку будзе рэальны кавер на зіму. А цяпер вольная варыяцыя ад штучнага інтэлекту. Карацей, пасля гэтага трэба садзіцца і перапісваць гісторыю блэк-метала, бо ўсе дарогі цяпер вядуць у беларускі Брэст да маладога кампазітара Эдуарда Ханка. Менавіта ён напісаў песню «Зіма», якая зрабіла яго знакамітым і запатрабаваным. Гісторыя даволі простая. Ханок нарадзіўся ў Казахстане ў сям'і вайскоўца, і ў хуткім часе яго сям'я пераехала ў Брэст. Там ён хадзіў у музычную школу, пасля паступіў у мінскае музычнае вучылішча, а пасля яго здолеў праціснуцца ў маскоўскую кансерваторыю. Спачатку Ханок займаўся класічнай музыкай, і гэта нават было больш прыбытковай справай, чым эстрада, але песні захапілі маладога кампазітара, і ён стаў працаваць з больш простымі формамі. Ну і вось вынік. Тая самая «Зіма». Калі вам спадабалася моя тэорыя, падтрымайце Міністэрства сепультуры на Buy-me-a-coffee. Спасылку я пакінуў у апісанні гэтага відэа. Вот, если вы помните, эта песня была такая: потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма, да. Вот верите ли, что он в большинстве концертов в то время, в тот год, поскольку она была очень популярна, всегда пел «А из окон Ханок синий, синий». Але напісаць крутую песню было толькі паловай справы. Для яе яшчэ трэба было знайсці крутога выканаўцу. Схема выглядала так. Мне дапамагло тое, што я скончыў маскоўскую кансерваторыю і фактычна быў масквічом, які жыве на перыферыі. Таму мне было лёгка ездзіць у Маскву на радыё паказвацца. Мяне там былі ўжо знаёмыя. На маё шчасце, на радыё прыйшоў Эдуард Хіль і ўзяў маю песню. «Зіма» выбухнула. Малады кампазітар, які тады жыў у Крывым Розе ў двушцы, адразу пераехаў у двухпавярховую 4-пакаёўку на беразе Дняпра. Здарылася гэта пасля таго, як кампазіцыя трапіла ў фінал конкурсу «Песня 71». Так Ханок трапіў у кампазітарскую эліту Савецкага Саюзу і стаў самым запатрабаваным і аплочваемым аўтарам Беларусі. Лічбы былі такія, што вам і не снілася. У Савецкім Саюзе Ханок атрымліваў 2-5 тысяч аўтарскіх за месяц. Уяўляеце, што гэта былі за грошы? Хорошо,
нам жить на свете. Але і пісаў ён сапраўдныя бэнгеры. Вось вам прыклад. Культавая малінаўка ў выкананні ансамбля «Верасы». Менавіта яна зрабіла знакамітасцямі мінскі калектыў. З ёй, дарэчы, вельмі цікавая гісторыя. Ці ведалі вы, што Ханок зрабіў для малінаўкі сапраўдны тэст-драйв у брэсцкім рэстаране? Ён проста аддаў песню лабухам у гатэлі «Беларусія». Навошта? А проста не ведаў, каму прапанаваць трэк. А гатэль стаяў праз дарогу ад дома Ханка, і там малінаўка стала суперпапулярнай. А далей здарылася нейкае кіно. Верасы прыехалі з канцэртамі ў Брэст, але вольных месцаў у элітным гатэлі «Інтурыст» не было, таму музыкантаў пасялілі ў Беларусіі. Ну і вось, вечарам яны пайшлі ў рэстаран, а там нейкія мальцы лупяць малінаўку, а ўся публіка проста шалее ад гэтай песні. Гераінчык яе запісаў на магнітафон, гурт зрабіў гэтую песню і, дзякуй ім, атрымаўся ўсенародны хіт. А не зрабілі б, нічога б не было. Тым больш я лічыў, што яе мусіў запісаць папулярны ў той час эстонскі спявак Яак Юала, але ён адмовіўся. Што было далей, вы ведаеце. Бо я распавядаў пра гэта ў адным з папярэдніх выпускаў. Выконваць малінаўку ўзяўся малады, энергічны Ціхановіч, і яна стала суперхітом. Але вось вам яшчэ адна цікавостка пра гэтую песню. Упершыню яе выканалі не Верасы, а салістка песняроў Людміла Ісулава. Паводле яе слоў, тады аранжыроўка малінаўкі мала была падобная на цяперашні варыянт. Песня была зроблена ў стылі Стыві Вандера, а замест знакамітай свістулькі гучаў саксафон. На жаль, першы варыянт малінаўкі ў запісе не захаваўся, а вось крыху ўспамінаў пра песню ад Раінчыка. Калі я першы раз паказваў малінаўку і сказаў, што будзем яе спяваць, мая жонка стала мяне сароміць. Мы што, апусцімся да такога ўзроўню? Будзем перад усёй краінай такую песню ўбогую спяваць? Мы ў той час Бітлз на 8-9 галасоў раскладвалі, а тут малінаўка. Ядзе таксама яна не спадабалася. Але я ўжо тады быў дыктатарам. Сказаў, што будзем спяваць і ўсё. І сказаў, што заўтра гэтую песню будуць спяваць усе. Даказаць не мог, але інтуітыўна адчуваў. А Саша Ціхановіч, які ўвогуле тады не спяваў, сказаў: «Я праспяваю, не слухай іх». Супрацоўніцтва настолькі спадабалася Ханку, што ён стаў сталым кампазітарам Верасоў. І вось вам яшчэ адна хіцяра. Сатырычная песня «Я ў бабушкі жыву». Я у бабушки живу, я у дедушки живу. Папа с мамой ходят в гости к нам. Простенькая, але так выбухнула, што падзяку за яе накіраваў ансамблю Мінздраў. Маўляў, падымаеце статыстыку па нараджальнасці. Дарэчы, запісвала песню Паплаўская на 8-м месяцы цяжарнасці, а пасля ўзгадала вось такі выпадак. Тыдні 2 таму пасля канцэрта да нас падышоў мужчына, падзякаваў, кажа: «Ведаеце, я ж з'явіўся дзякуючы гэтай песні». Але кульмінацыяй супрацоўніцтва Ханка і Верасоў асабіста я лічу меланхалічную і фантастычна прыгожую завіруху на верш Геннадзя Бураўкіна. Я ўпэўнены, што і вы таксама любіце гэтую песню. Куды меня не клічаш, паслухай, завіруха, мяце завіруха. Тут гісторыя вельмі простая. Ханок ехаў у аўтобусе з філармоніі і гартаў кнігу вершаў беларускага класіка Геннадзя Бураўкіна. І вось там знайшоў гэты верш. І вось так, літаральна за хвіліны, прыдумаў мелодыю, якая цяпер у залатой скарбонцы найкруцейшых беларускіх песень. Гэта быў такі шчаслівы выпадак. Пакуль я ехаў з філармоніі, практычна ўсё яе напісаў. Гэта немагчыма растлумачыць. Раз і ўсё. Ты едзеш, а ў цябе на каленях ляжыць тэкст «Завіруха, мяце, завіруха». Ты глядзіш у акно, а на вуліцы мяце. Вось і атрымалася песня. Завіруха стала імгненнай класікай. І цяпер яе можна знайсці ў зусім розных выкананнях. Ёсць такі фейл-тэст на сапраўднага беларуса. Завіруха, мяце завіруха, ты куды мяне клічаш, паслухай. На дварэ ні машын, ні людзей, ні машын, ні людзей. Ёсць хоум-версія ад Павука і Ляўчук. Ты куды мяне клічаш, паслухай, завіруха, мяце завіруха. А ёсць вось такая пяшчота ад Наві Бэнд. Завіруха, мяце завіруха, ты куды мяне клічаш, паслухай. На тварэ ні машын, ні людзей, ні машын, ні людзей.
Падавалася б, Ханок і Ціхановіч з Паплаўскай павінны былі застацца ў сяброўскіх стасунках, бо гэтая сінергія працавала выдатна. Ханок пісаў для верасоў крутыя песні. Верасы рабілі гэтыя песні суперхітамі. Такие композиторы такого высокого класса, как вы, всегда стремятся, чтобы его песни исполняли такие же хорошие певцы. Как вы думаете, у нас с вами что-нибудь получится? Але паміж кампазітарам і артыстамі здарылася вельмі непрыемная гісторыя. Але пра яе я раскажу крыху пазней. А пакуль вось вам яшчэ адзін трэк Ханка, які яго выканаўца называе хітом усіх часоў і народаў. Прошлое не воротится и не поможет слеза. Поцеловать мне хочется, дочки, твои глаза. Песня «Чужая милая» – эпічны вараўскі хіт, які гуляў з рэпертуара ў рэпертуар з першай паловы 20-го стагоддзя. Ханок напісаў не песню, а сваю версію, і з гэтым была звязаная вельмі цікавая гісторыя. Я ўжо распавядаў гэтую гісторыю ў адным з папярэдніх выпускаў. Калі коратка, то кампазітар нават атрымаў адлуп ад аўтара першай версіі гэтай песні. Аднойчы на нейкай тусоўцы адзін чалавек прапанаваў мне: «Хочаш, я зраблю табе непрыемнае? Пазнаёмся. Гэта аўтар песні «Добрый дзень, чужая милая», і Анатоль Гарчынскі зладзіў мне ў літаральным сэнсе разнос. Але справа ў тым, што ён так і не зразумеў адной відавочнай рэчы. Кампазітар мае права напісаць музыку на любы тэкст. Я, напрыклад, магу напісаць новы гімн Савецкага Саюза, падмаскоўныя вечары ці няхай заўсёды будзе сонца. Іншае пытанне, ці трэба гэта? Я ж буду выглядаць проста смешна. Цікава, што справы з «Чужой милай» у Ханка не ішлі. У чым была прычына? Сказаць складана. Ён прапанаваў песню Абадзінскаму, але той адмовіўся. Чаму? Магчыма, пабаяўся цяжару адказнасці за выкананне песні з такім бэкграундам. Здравствуй, чужая милая, радость мечты моей. Как же тебя любил бы я до самых последних дней. Але праз 25 год пагадзіўся іншы артыст. Саладуха. Як пагадзіўся? Яму гэтую песню купіла братва за шалёныя для 1992 году $3000. Нават страшна сабе ўявіць, што гэта былі за грошы. Здравствуй, чужая милая. А цяпер уявіце сабе. Ляжыць у кампазітара ў шуфляцы песня, ніхто яе не хоча. І тут раптам Саладуха купляе яе за шалёныя грошы. Гэта яшчэ адно пацверджанне. Кампазіцыя непростая, і ў яе вельмі сумнеўны бэкграунд. У кар'еры Ханка былі розныя песні. «Вы шуміце, бярозы», А я лягу, прилягу. «То ли еще будет», але менавіта «Чужая милая» прынесла кампазітару самы вялікі ганарар у кар'еры. Я заможны чалавек. Багатая – гэта зусім іншая гісторыя, якая мне не пагражае. А вось тое, што я заможны, гэта вельмі добра, бо табе не трэба шукаць грошы. Дастаў з шафы, колькі табе трэба, і ўсё. Я нармальны, сярэдні, забяспечаны чалавек. Але гэта яшчэ не ўсё. У нейкі момант Ханок падумаў, што Саладуха заплаціў мала і прыйшоў да яго па грошы яшчэ раз. І Саладуха зноў заплаціў. Я адказаў: $50 000 гэта, напэўна, шмат. Дома расказаў Наташы, сынам, а потым параіўся з багатымі сябрамі ў Беларусі і за мяжою. І мне 3 чалавекі ў адзін голас сказалі: «Саша, ты падняўся на гэтай песні, трэба падзяліцца. Ёсць такія законы ў багатых людзей, у бізнесменаў». У выніку мы знайшлі кампраміс – $25 000, і я заплаціў. Ты кем выучился-то? Гинекологом рыбным. Рыбным гинекологом. Вось так імкліва мы пераходзім да зусім іншай старонкі ў біяграфіі Мэтра. Ханок бязлітасны ў дачыненні да іншых. І вось вам пацверджанне. У самым пачатку 2017 году пасля складанай хваробы памёр Александр Ціхановіч. Ханок вытрымаў неабходную паўзу ў 40 дзён, а пасля прыйшоў да Ядзвігі Паплаўскай і пачаў патрабаваць $25 000 за песні свайго аўтарства. У нас было цяжкае матэрыяльнае становішча, прызнаецца Паплаўская. Вельмі дорага каштавалі лекі для Сашы. Мы былі вымушаныя працаваць, браць у пазыку, ледзь поўзалі, каб зарабіць. Іншых сродкаў у нас не было. Ханка гэта не спыніла. Ён працягваў казаць пра гэта ў эфірах і патрабаваць грошы за песні. Гэтак жа ён пагражаў судом Анатолію Ярмоленку і нават выйграў суд у тэлеканала АНТ. Як вам такое? Прэтэнзія была сумная і смешная адначасова.
Маўляў, на вечары памяці Александра Ціхановіча ніводнага разу не ўзгадалі імя Ханка. Что же будет на земле через 100 ближайших лет, если мода на детей совсем пойдет? Пры выкананні малінаўкі ні разу не абвясцілі, што гэтую песню напісаў я. Таму лічу, што яны прысвоілі іх сабе. Калі вы гадоў 5 будзеце не аб'яўляць аўтара песні, то яна будзе асацыявацца з тым, хто яе выконвае. Таму ўсе і лічаць, што яна Сашына песня, песня Верасоў, наша песня. Гэта грубае парушэнне права на імя. Такая ж гісторыя і ў Ярмоленка з «А я лягу прылягу». Назіраць за судом Ханка і АНТ было весела. Тэлеканал не пагадзіўся з прэтэнзіяй кампазітара. Нібыта ў тытрах на YouTube быў бягучы радок, і там узгадалі аўтара песень. Але суд пастанавіў, што гэтыя тытры на Ютубе з'явіліся за дзень да судовага паседжання. І аштрафаваў АНТ на карысць Ханка. Але добра хаця б, што тэлеканал не заявіў, што завіруха – гэта прыродная з'ява і Ханку не належыць. Дык чаму Ханок ачомаўся і пачаў патрабаваць ва ўсіх грошы? Гісторыя да геніяльнасці простая. Ён нават сам распавядаў пра гэта ў сваіх каментарах. За савецкім часам для выканання песень дакументаў не патрабавалася, але ў 2011 годзе выйшаў закон аб аўтарскіх правах, дзе дакладна прапісана, як заключыць аплатную і безвыплатную дамовы. Вот так вот я крутил и сообразил. Я вспомнил, что у нас вход есть с обратной стороны. Вось такім чынам Саладуха двойчы заплаціў за свой галоўны хіт, а Паплаўская ледзь адбілася ад кампазітара. У выніку правы на песні выкупіў шакуцінскі цэнтр «Спамаж» і ўжо самастойна прымаў рашэнне, хто можа выконваць хіты. Але і гэта яшчэ не ўсё. Ці ведалі вы, што Ханок не лічыць малінаўку, завіруху і зіму сваімі галоўнымі творамі? Ну так, у яго топе зусім іншыя кампазіцыі. І вы моцна здзівіцеся, калі даведаецеся, што гэта за песня. Полки идут стеной, красиво держат строй и гордо шелестят знамена. Гэта ўрывак з феерычнай песні «Служыць Расіі», якую Ханок напісаў у далёкім 2000 годзе. Цяпер яна гучыць на ваенных парадах, а сам кампазітар атрымаў за яе ўзнагароду. Якую? А вось вам адказ. Яе Шайгу ў 2016 годзе абвесціў гімнам патрыятычнага руху «Юнармія». Але самае галоўнае, што гэтая песня кожны год гучыць на парадзе ў ліку іншых песень і маршаў. За гэтую песню я атрымаў падарунак – расійскае грамадзянства. Трава! Як вам такое? Але гэта яшчэ не ўсё. Самыя свае любімыя песні Ханок называе «Самурая» і часам нават выконвае на канцэртах. Адна справа, калі спевакі спяваюць вашыя песні і атрымліваюць славу. Іншая, калі песня, выкананая вамі, без раскруткі, любую пляцоўку укладвае. Каб пераканацца, наколькі гэта магутны трэк і як он укладвае любую пляцоўку, прапаную вам невялікі урывачак. Удивленно таращит японец глаза. Как же так 3 часа все леса да леса? Белоснежным платком трет с обидой окно. Я смотрю, мне смешно, а ему не смешно. Ну як вам? Спадабалася? Пішыце ў каментарах, якую песню Ханка вы лічыце самай крутой і чаму. А я пакуль раскажу вам пра яшчэ адзін важны напрамак дзейнасці кампазітара. Со многими певцами работать, с певицами, такими как Алла Борисовна и другими. Вот. Но я заметил одну особенность. Из всех певиц, с которыми я лично общался, и Вайкуль, и другие, я заметил такую странную особенность. Вот когда певица выше меня ростом, вот она начинающая, и выше меня ростом, из нее обязательно получится звезда. Вот я по своему критерию всегда определяю. Ты выше меня, так уже шансы у тебя полные есть стать хорошей певицей. Ці ведалі вы, што Ханок распрацаваў сваю навуковую тэорыю? Ён нават напісаў пра гэта некалькі кніжак і цяпер ведае прычыны ўзнікнення анкалогіі ў творчых людзей. Ну дык вось, яшчэ ў далёкім 1983 годзе ён пачаў распрацоўваць сваю тэорыю творчых хваляў. Я не буду вам тут пераказваць яе прынцыпы, бо там да халеры інфармацыі. Скажу толькі, што Ханок, дзякуючы гэтай тэорыі, прадказаў нараджэнне дзяцей у Пугачовай за 5 год да гэтага шчаслівага здарэння. Распрацаваў хваляграмы Пятра I, Івана Грознага, Кабзона, Бітлз і песняроў. Напісаў 3 кнігі пад агульнай назвай «Пугачоўшчына», гучыць як эпас пра мушкецёраў. Пугачоўшчына, Пугачоўшчына праз 10 год і Пугачоўшчына канец гісторыі. І працуе над манументальнай гіперхваляграмай Расіі. Каб троху зразумець прынцыпы тэорыі, вось вам цытатка.
Хваля ідзе ад прыроды. Іншая справа, што магчыма недакладнасць мая ў тым, што хваля можа часам і 10 гадоў працягнуцца. Гэта залежыць ад творчай сілы кампазітара. Пытанне не ў часе адной хвалі, а ў колькасці хваляў. Як правіла, у класічнай музыцы можа быць колькі заўгодна хваль. У эстрадзе больш за 2 хвалі не бывае. Ну як? Цяпер больш зразумела? Ну вось пасля таго, як Ханок распрацаваў тэорыю хваляў, ён заняўся ўжо анкалогіяй. Калі вы адкрылі закон хвалі, далей заняліся анкалогіяй, натуральна. У вас зусім іншыя думкі. Адбылася перамена прафесіі. У адваротным выпадку я, магчыма, і на зямлі б не жыў, бо некаторыя мае калегі так вельмі хутка і пайшлі. Там шмат цікавага контенту. Ад прычын смерці Мусліма Магамаева да абгрунтавання папулярнасці цемы беларускіх. Новыя песні Ханок не піша, бо яго хвалі нібыта скончылася і цяпер у яго зусім іншая місія. Как шагнешь за пару всюду и айсо, как пару Маштабна для біяграфіі аднаго чалавека, праўда? Цяпер Ханок час ад часу ходзіць да моладзі. Спявае з падлеткамі песні «Не лета» і распавядае ім пра свае манументальныя тэорыі. Фантастычны лёс. Нават складана зразумець, хто перад табой, геній ці прыйдзі свет. Кім запомніць Ханка? Таленавітым кампазітарам ці скнарай, які судзіўся за песні і атрымаў грамадзянства ад забойцаў? А вы як думаеце? Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Калі вам падабалася гэтае відэа, пастаўце лайк і падпішыцеся на мой канал. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!